Яны ў вёсках далёка жывуць. Там у краме на спісы даюць. Там моцныя людзі трываюць. І пра іх зусім не спяваюць. Не здымаюць пра іх серыялы, бо няма хлебаробам ухвалы. В інтэрнэце навін іх няма. Іх зусім як бы ў свеце няма. Юнакі, але не студэнты, ні АКЭ не чулі, ні Ленты, в суши-барах яны не бываюць, і ў салярыях не загараюць, іх няма дарагой гарнітуры. Плюнуць ім на эма-культуру, не сядзяць в кантактах, в онлайнах, бо працуюць яны на камбайнах. Выпіў шкаліка ты самагон, сеў на Ліду альбо Дом, МТЗ, Гомсельмаш, Т-150, накарміў перад гэтым парася. Пайшоў поле араць, малоць ячмень, будзе доўгі, доўгі, доўгі твой працоўны дзень. Трактар голымі рукамі на марозе сам складаў, і мільён рублей тутэйшых ты за месяц атрымаў, камбайнёры. Быў у войску кожны з вёскі, гонар мае, я служыў. Тут ніхто з хлапцоў тутэйшых на хваробы не касіў. Камбайнёры, трактарысты, майстры цяжкіх кіраўніц не з'яўляюцца ў марах маляваных топ-дурніц. Ну і хай там підарасы затаўкуцца ў Маскве, пакуль ёсць хлапцы ў вёсцы, Беларусь не прападзе. Вораг ведае далёкі, бачыць слізкі алігарх. Як палезеш у Беларусь, ты атрымаеш па рагах. Выпіў шкаліка ты самагон, сеў у Ліду ты альбо Дон, МТЗ, Гомсельмаш, Т-150. Накарміў перад гэтым парася, пайшоў поле араць, малоць ячмень. Будзе доўгі, доўгі, доўгі твой працоўны дзень. Гэта песня для вясковых, працавітых юнакоў, для тутэйшых камбайнёраў, трактарыстаў, шафяроў. Глынуў з кубачка ты першака, сеў на Ніву альбо КСК, МТЗ, Гомсельмаш, Т-150, накарміў перад гэтым парася, пайшоў поле араць, малоць ячмень. Будзе доўгі, доўгі, доўгі твой працоўны дзень. Гэта песня для вясковых, працавітых юнакоў, для тутэйшых камбайнёраў, трактарыстаў, шафяроў. Гонар вам.